На Белсаці навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Мінулай ночы ў Беларусь зноў заляцелі расійскія шахеды. Пра гэта сведчаць звесткі маніторынгавых сервісаў Украіны і маніторынгавая група «Беларускі гаюн». З аэрадрома ў Баранавічах уздымалі знішчальнік. Адзін з ударных дронаў быў заўважаны над палескім радыяцыйна-экалагічным запаведнікам на Гомельшчыне. Другі ляцеў у бок Беларусі ў ваколіцах украінскага Любічу. Два шахеты заходзілі на Чарнігаўшчыну і яшчэ два каля Камарына Брагінскага района. Напярэдадні ўвечары расійская армія зладзіла атаку дронамі Украіны. Напады доўжыліся да сённяшняй раніцы, з чым і звязваюць наяўнасць беспілотнікаў у беларускім небе. Гэтак мінулай ноччу Расія выпусціла па ўкраіне 135 беспілотнікаў тыпу «Шахет». Гэта была адна з самых масаваных атакаў па цывільных аб'ектах. 80 з беспілотнікаў удалося збіць, 44 лакацыйна страчаныя. Большая частка дронаў была скіраваная на украінскую сталіцу. Па дадзеных паветраных сілаў Украіны усе яны былі абясшкоджаныя. Ці адбываецца дыялог паміж афіцыйным Менскам і дзярждэпартаментам ЗША. Белсат скіраваў свае пытанне прадстаўніцтву органу ў Вільні, што займаецца справамі Беларусі. Нагодай сталася інфармацыя, якую нашаму тэлеканалу паведамілі крыніцы ў дыпламатычных колах. Пра тое, што днямі ў Менск прыязджаў чыноўнік дзярждэпартаменту ЗША. Разам з часовым павераным ЗША ў Беларусі яны сустрэліся з прадстаўнікамі менскага МЗС, де між іншага абмеркавалі магчымасці вызвалення палітвязняў. Дзяржаўны дэпартамент ЗША падтрымлівае афіцыйныя кантакты з беларускім міністэрствам замежных справаў, каб гарантаваць, што мы можам ажыццяўляць звычайныя дыпламатычныя стасункі і адстойваць нацыянальныя інтарэсы ЗША і ад імя грамадзянаў ЗША. Ініцыятыва «Мальдзі», што аб'ядноўвае беларусаў вакол культурнай спадчыны, набыла трэці статут Вялікага княства Літоўскага. Выдадзены ў 1588 годзе, трэці статут ВКЛ лічыцца адным з самых дасканалых юрыдычных дакументаў таго часу. У ім рэалізаваная ідэя падзелу ўлады на тры галіны – заканадаўчую, выканаўчую і судовую. Таксама статут гарантаваў эканамічную, палітычную і культурную незалежнасць ВКЛ. Трэці статут быў напісаны і выдадзены ў 1588 годзе. Яго перакладалі і на іншыя мовы. «Мальдзіс» набыў асобнік, перакладзены на польскую мову і надрукаваны ў 1693 годзе ў Вільні. Гэтая справа вяртання, она падкрэслівае нашу сувязь з Беларусю, да, што мы захоўваем гэту сувязь і спадзяемся калі-небудзь вярнуцца ў Беларусь, але вярнуцца не з пустымі рукамі. Менавіта гэтае выданне мы плануем перадаць у Новагрудак, у першую сталіцу, гістарычную сталіцу Вялікага княства Літоўскага, у мясцовы краязнаўчы музей. 14 дзяцей шпіталізавалі. У Берасцейскім ліцэі выявілі вострую кішачную інфекцыю. Пра гэта паведаміла Міністэрства аховы здароўя. Прычыну ўспышкі не раскрываюць. Пацярпелі вучні 9-11 класаў. Ва ўсіх лабараторна пацверджана наравірусная этыялогія захворвання. Цяпер стан пацыента ў сярэдняй цяжкасці, стабільнай і са станоўчай дынамікай. Правакаваў беларусаў і дыскрэдытаваў недзяржаўныя медыа, а цяпер сам апынуўся перад судом па палітычна матываваных артыкулах. Гамельчука Еўгенія Катлярова, вядомага пад псеўданімам Еўгеній Какой-то, асудзілі на 1,5 гады калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму. Катлярова абвінавацілі ў дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь і абразу прадстаўніка ўлады. Раней правакатар стаў вядомы праз тое, што ягоныя даносы сталі падставай абвінавачання некалькіх гамельчукоў паводле адміністратыўных і крымінальных артыкулаў, у тым ліку праваабаронцы Леаніда Судаленкі. Героі з фільмаў, коміксаў і папулярных шоу жылі на вуліцах Нью-Йорку. Сюды, пераўвасобленыя ў любімых персанажаў, амерыканцы з усёй краіны збіраюцца на комік-кон, што распачнецца ў выходныя. Неафіцыйна імпрэзу называюць найбуйнейшай поп-падзеяй на ўсходнім узбярэжжы ЗША. Чакаецца, што ўдзел у ёй возьмуць сотні тысячаў чалавек. Як выглядае з'езд фанатаў у наступным матэрыяле.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20 аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.